Віншую тебе з першым летнім выпускам чарговага падкаста. Вау, гэта пляжны спецэпізод. Мы рыхтаваўся. Ну так, добра, класна. Нарэшце. Да, не падрыхтаваў сваё цела, свае біцепсы, трыцепсы. Ну потым, слухай, я магу у праграме зрабіць так, каб замест твайго, так бы мовіць, твара быў Джон Сіна. Быў Джон Сіна, Скала, вось гэта ўсе рэслеры, Батіста, калі жадаеш. Всё, любых госцікаў можам запрашаць. Батіста дрэнна скончыў. Ты зноў пра палітыку. Слухай, я вось трошки спазніўся, але як аказалось, ты таксама не спяшаўся вельмі. Таму што глядзеў упершыню фільм Серджио Леоне, які ў рускім перакладзе «За пригоршню доларов». Першая стрэлогія. Так. Але я шоў сюды і думаў, а як яе перакласці на беларускую мову? Ну, типа, я слоўніка не знайшоў за пригоршня. Так, я паспрабаваў перакласці з арыгіналу, з італьянскай мовы. Пригоршня долараў? Ну, так. Ну, типа, прыгарашня, ці жменька. Як бы ты за жменьку даляраў? Блин, для беларусаў не можа быць пригоршні долараў, тому што кожны долар на... Той самы долар. Здымі, Капялюш, сам. На вес золата. Згодна. Крацей паглядзеў. Оказывается, Серджио Леоне, я думаю, ён зняў типа там 100 фільмаў, ён усяго толькі там 5 ці 6, то бок 8 максимум. То бок буду глядзець, буду кайфаваць. Як ты увогуле? І зноў я паглядзеў такі, у меня же Red Dead Redemption другі ёсць. Што я раблю з сваім жыццём? Чаму я не праводжу увесь час там? Ясна. Ты гледачы, якія засталіся на гэты момант, ласка, не адключайцеся. Таму што гэта чарговы выпуск чарговага падкасту. Я не памятаю які, але дакладна памятаю, што тут Міхай Селін і Алексей Вашкевіч. Сёння мы абмяркоўваем штукі. Якія? Выборы ў коордынацыйную раду. Нет! Калі ласачка, да? Ну, слухай, можа хуценька прайсціся там. Ну, давай, хуценька прайдзі. Ты, хто застаўся? Вы гэтага не чакалі, сябры. Ну, давай, што ты хочаш сказаць увогуле пра... Так, давай анонс, які ў цябе яшчэ тэмы ёсць для меркавання, каб я іх залажаў. Ну, канешне ж, новы «Безумны Макс». Серыял, я забыў, як ён называецца, «Сімпатайзер». Што, блин? Да, глядзіце на яго. І нешта яшчэ там хацеў, потым пагляджу тэлефон. Окей, за кого ты галасаваў на... Гэта маленькі сакрэт. Чаму? Ну, слухай, я... Сорамна за свой голас? Ці будзе мне сорамна, я пагляджу... А які, дарэчы, тэрмін у Коордынацыйнай рады? 2 гады, 3 гады? Здаецца, 2? 2 гады, вот мне так само... Ну, калі гэта 4-й склад ужо? Трэці. Блин, як яны херова працуюць. 4-й. Напишите ў каментарах. Ну, які там 3-й, 4-й? Ладно. Ну, які-то склад, хутчэй за ўсё 3-й, здаецца. Дзякуй вялікі, мы сочым за палітычным жыццём у Беларусі. Ну, слухай, у мяне былі кандыдаты... Ну, адразу былі бачны лідары, 2 партыі. Адна з іх падкрашвае цэнтр Варшавы у свае колеры, у іншай ёсць Базбазыч. Ну, і ўсё. І мне хацелася за... Законны правапарадак же не прайшоў. І мне хацелася, каб за аутсайдераў. Ну, то бок за тых, хто можа ўвайсці, але не тое, каб 100%. Так гэта дзякуючы табе цяпер у складзе Мартынова. Так. Сябры, дзякуйце мне. Не, ну, конечно, за Молодь 90, за што яшчэ галасаваць? Ну, але не. Усё здарылася так, як мне хацелася. Мне, я яшчэ магу у Моладзевы так. У нас не ведаеш ужо, а у Моладзевы можа быць. Ну, паглядзім. Слухай, Скуфскага потом не было. Скуфскага. За гэта адказваюць іншыя людзі. Яны ў гэты раз вырашылі не ісці, не балатавацца ў Коордынацыйную раду, толькі весці свае лейт-найты. Так што пакуль мы чакаем, калі яны пра свае палітычныя амбіцыі заявяць. Дарэчы, ты глядзеў апошнюю ноч з чалам? Не апошнюю, не перад апошнюю. Там быў вельмі крынжавы момант, калі вядучаму іншая вядучая
падказвала, яны стваралі партыю Чалага. І то бок гэта было, здаецца, паўгадзіны не карда, а паўгадзіны такога, ну, вельмі цікавага, так бы мовіць, шоу, вельмі збіраю паглядзець гэта. Да, я здагадаюся. Пасля гэтага я зразумеў, што... Чала сам себе хваліў. Спойлер. Гэта было вельмі цікава слухаць. Пасля, можа, не працягну глядзець гэтае цудоўнае шоу. Але што я пра сабе? За каго ты галасаваў? Не скажу. Слухай, у мяне ввогуле такі быў своеасаблівы падыход да Коардынацыйнай рады, да гэтых выбараў, таму што я ввогуле, выбіраючы тых, за кого я галасаваў, я абіраў па метаду выключэння. То бок... Ёсць у Інстаграме? Няма. У Тіндеры? Не, я абіраў по такому прынцыпу, што, типа, у кожным спісе, прабачце, былі фрыкі. Ну, типа, там... У некаторых спісах ён там быў адзін чалавек, у некаторых спісах... Весь спіс. Таму я абіраў вось выключна па прынцыпу, як спіс, у якога менш за ўсё гэтых фрыкаў. Што гэта за спіс, неважна. Насамрэч, я ввогуле галасаваў не за спіс, я ввогуле галасаваў за Коардынацыйную раду глобальна, таму што мой падыход быў такі, я ввогуле не збіраўся галасаваць, я як і большасць беларусаў ставіўся ўвесь час да ўсёй гэтай электаральнай кампаніі максімальна пафігістычна, таму што адразу пачну з негатыву, таму што, ну, Коардынацыйная рада і ўсе гэтыя актары, якія былі там замешаны ў гэтым сім, максімальна херова працавалі над піарам, ну, то бок... Да мяне дадаўся ў сябры блог Прокоп'ева Ягорова ў Фейсбуку. Ну, рада за цябе. Дрэнна працаваў. Але чаму тут за маладым наступ тады? Там і прагаласаваў. Роза Турабекова мне написала у личное паведамленне, калі ласка, прагаласуйце за мяне. Ну, все. І ты будешь казаць, што не працавалі людзі? Ну, слухай, праблема ў тым, што цягам усе гэтай электаральнай кампаніі да мяне, як да журналіста, перыядычна звярталіся мае сябры, знаёмыя з адным і тым жа фактычным пытаннем, што такое Коардынацыйная рада і нафіг нам трэба там галасаваць. Но яно было сфармулявана в адно, блин. І, типа, я сапраўды сам для сябе не мог знайсці нейкага адказу. Мне хацелася... Ну, калі у вас ёсць, не ведаю, кватэра у Беларусі лішняя, то можете прагаласаваць. Ну, блин. Удзельнічаць. Ну, гэта пыталіся нават людзі, якія па палітычных прычынах знаходзяцца тут і не збіраюцца вяртацца ў Беларусь бліжэйшым часам. То бок, я сапраўды зразумеў, што над піарам сама Коардынацыйная рада і самі кандыдаты працавалі максімальна дрэнна. Ну, то бок, адзіную такі базіс, які базу нармальную выдаў, гэта быў Іван Шыла, і тое гэта ўжо было пасля выбараў, і тое гэта не Іван Шыла мусіць гэтым займацца, блин. То бок базу і захочваць людзей тлумачыць. Не все чыталі пост Івана Шылы, перакажы, якой ласачка. Я яго таксама не чытаў. Не, ну, слухай, я тэзісна ведаю пра тое, што ён сказаў, што, ну, пасыл там такі, наколькі я там зразумеў, з таго, што я там з двух сказаў, якія пачытаў. Пра тое, што, ну, типа, харэ быць апалітычнымі, блин, калі вы там апалітычныя за мяжой, то рана ці позна, вось вы там сёння не ідзеце там, не падтрымліваеце палітыкаў, не падтрымліваеце нейкія ініцыятывы, а потым здзіўляецеся, што у вас там ВНЖ, напрыклад, там не падоўжылі, ці нейкія там вашыя праблемы за мяжой не вырашаюцца. А вось калі бы вы там прынялі ўдзел у Коардынацыйнай радзе, там, ну, ці ввогуле ў нейкім там палітычным жыцці за мяжой, будучы ў бяспецы, то бок вы бы неяк там таксама ўплываеце на свой лёс і на свае вырашэнне гэтых праблем. Так я зразумеў гэты пост? Я таксама не чытаў. Але, ну, з таго, што я чуў, з тых рэакцый я разумею, што гэта так было. Чаму я пайшоў у выніку галасаваць? Таму што, блядь, ну, на піар, ну, горш толькі за саму Коардынацыйную раду і тых людзей, які туды вылучаліся. З Коардынацыйнай радай спрацаваў толькі беларускі рэжым. Я проста сапраўды ў шоку, як яны максімальна прасралі ўсе магчымасці, якія яны маглі бы выкарыстаць для гэтага ўсяго. Ну, па-першае, чаму я ў выніку пайшоў галасаваць? Таму што за некалькі дзён да, ну, там, дзён, тыдняў да галасавання
беларускі рэжым нічога лепшага не прыдумаў, каб проста пайсці і зноў кашмарыць беларусаў, там якія як-небудзь задзейнічаны ў Карэнцыйнай радзе. То бок там прыходзілі да людзей, якія ўжо з'ехалі, якія там ёсць у спісах, у якіх там засталася нейкая маёмасць, ну там па месцах прапіскі, яны там рабілі гэтыя ператрусы. Ну типа сэнсу в гэтым як бы глобальна няма ніякага, толькі там пакашмарыць родзічаў усё всялякае такое. Але адваротны бок гэтага гэта тое, што ну типа па-першае, яны прыцягваюць увагу да Карэнцыйнай рады. Калі бы яны проста бы забілі хербы і не прыцягвалі ўвагу, ну проста бы большасць беларусаў, частка беларусаў бы не даведалася пра гэта. А вось я на гэта гляджу ўсё і разумею, ну калі вы кашмарыце Карэнцыйную раду, да якой я ставлюся скептычна даволі і не бачу сэнсу ёй галасаваць, значыць вы праяўляеце такім чынам сваю рэакцыю, ведаеш? То бок сваю рэакцыя заключаецца ў неабыякавасці. Ну то бок я не хачу там кідацца такімі заявамі, як там Латушка ці хто-небудзь, што типа вось яны гэтым самым паказваюць сваю славасць, тое, што яны там баяцца. Але па факту, калі падумаць, ну так оно і ёсць. Ну типа калі вы не ігнорыце гэта а наадварот там робіць такія захады, ну гэта паказвае тое, што у сэнсу Карэнцыйнай радзе ёсць, вы его сапраўды гэты інстытут баіцеся, Які сэнс? Ну сэнс для мяне глобальна тое, што я знаходжуся за мяжой, я эмігрант, не магу вярнуцца ў Беларусь, і мае эмігранцкія пытанні, прынамсі ёсць там розныя інстытуцыі, якія могуць вырашаць. Вось я ўбачыў гэтым сэнс. А што калі ты атрымаеш пашпарт новой Польши і будзеш праз галасаванне ў Польшы уплываць на тое, як ставяцца да беларусаў тут? Что думаешь, хто будзе лепш уплываць на беларусаў, хто мае большы ўплыў на беларусаў польскія ўлады ці орган з беларусаў, за які прагаласавала 7 000, нават 7 000 чалавек не прагаласавала? Па-першае, мне, атрымаць, я не ставлю перед сабой мэты, каб атрымаць польскі пашпарт. Па-другое, не шмат людзей яго атрымаюць. Ну, типа, ставяць перед сабой такую мэту, каб там атрымаць. Таму, гэта непараўнальныя рэчы. І 7 000, як ты сказаў, там, ну, гэта даволі немалая лічба, насамрэч. Гэта, з аднаго боку, калі так падумаць, гэта малая лічба, ну, типа... Але, уяві, як усе яны з гэтай 7 000 у студыі, такія прыйдуць сюды і будуць казаць. Ну, слухай, камон, 7 000 чалавек, гэта, трэба яшчэ разумець, што адмоўна на галасаванне паўплывала вся гэта выхадка Азарова, то бок там, не думаю, што там, конечно, там тысячы адламіліся, но думаю, там нейкая 1000 дакладна не дайшла праз гэта. Ну, я упэўнены, што, типа, там такія фрыкі нейкую херню робяць, нахер я ввогуле буду туды залазіць, нафіг яно мне трэба. Ну, можа, там 1000, можа, 2 нават адвалілася. Праблема ў тым, што патэнцыял быў, насамрэч, нармальны. То бок я быў... Да, я згодны, таму што, ну, калі мы паглядзім, але калі мы паглядзім эфіры на ўсіх пляцоўках, на ўсіх экстрэмістычных фарміраваннях тэрарыстычных, на Белце... На Белсайце... Гэта будучае. Гэта спойлер. Ну, паглядзім усе гэтыя эфіры, ну, там, 100 000, 200 000, 300 000, ну, там, ну, то бок, па лічбам нармальна ўсё. То бок, там, уся Беларусь ведае ўсё пра ўсіх. А калі трэба мабілізаваць, ну, толькі 7 000. Я разумею, што, канешне, гэта не проста... Так, было. Гэта не проста выбары, у якіх можна вельмі проста прыняць удзел. З аднаго боку, так, вельмі проста, але зноў ж паказаць дакументы, ну, ты не ведаеш, што за кампанія, ты не ведаеш, як гэта працуе, ты ведаеш, што ты фоткаеш свой твар і свой пашпарт. Ну, гэта таксама рызыкоўна. Я разумею, чаму людзі у гэтым не ўзялі ўдзел, але я разумею, чаму яны не ўзялі ўдзел, таму што, ну, не ведаю, калі б гэта былі нейкія вялікія выбары, дзе ты там мусіш выбіраць, хто будзе прадстаўляць Беларусь наступныя 5 год, ну, напрыклад, там, не ведаю, Ціханаўска ці Латушка, ці Пракоп'еў, ці, ну, то бок, не ведаю, 3 нейкія асобы, якія будуць за гэта змагацца, тады, так, тады можа якую-небудзь колькасць беларусаў, хутчэй за ўсё, канечне, замежжа, гэта ўсё будзе гэта ўсё будзе неяк цікавіць. Але я бачу, як ты сказаў, насамрэч, ну, шмат спісаў, шмат людзей, там 200 чалавек, 250, здаецца, было асоб. Ну, то бок, ну, гэта ўсё так вельмі... Так размывае гэта ўсё, і ты не разумееш, што гэта будзе. Ну, то бок, ты галасуеш за тых, хто будзе ў зуме раз там на
тыдзень на 2 збірацца, нешта абмяркоўваць. Ну, ці трэба дзеля гэтага рызыкаваць? Ну, вось некалькі 100 000 чалавек сказала, што хутчэй за ўсё не. Некалькі мільёнаў, якія ў Беларусі астаюцца. Ну, з іншага боку, зноў жа, я гэта зрабіў толькі, каб падтрымаць Паўла Лібера і яго клёвую платформу. То бок, калі сапраўды будуць нейкія пытанні, якія беларусы будуць павінны вырашаць, і гэта можна лёгка перанесці і на будучыню, калі будуць пытанні і тычацца не беларусаў замежжа, беларусаў у Беларусі, то, канешне, гэта вельмі клёвы інструмент, не трэба будзе неяк там распрацоўваць, канешне, гэта ўсё рабіць так, каб яно працавала на ўсю краіну, але, здаецца, клёвыя айцішнікі зрабілі клёвую штуку. А тое, што там... Я табе, справді скажу, я нічога не чакаю ад Коордынацыйнай рады. Мне здаецца, гэта все вельмі хутка... Ну, паглядзім, што будзе. Але я нічога не чакаю. Ну, слухай, тут праблема ў тым, што... Да, не праблема. Праблемы няма ўвогуле, таму што ты прынял удзел галасавання, калі мы кажам пра беларусаў, якія знаходзяцца ў бяспецы і не будуць там нікуды ездзіць в Беларусь, ты ж ад гэтага нічога не губляеш. Глобальна, можа, і згублю нешта. Ну, што ты згубіш? Ты грошы на гэта не вытраціў. Мегабайты на флексе. Згубіліся. Ну, таму, па-перше, ты ад гэтага нічога не губляеш, але, прынамсі, можаш хаця бы паўдзельнічаць у нейкіх механізмах, якія сапраўды на будучыню могуць там адпрацаваць гэту сістэму і саму гэту пляцоўку Беларуса ідзі. Ты можаш хаця б паўдзельнічаць як тэставы пацук такі вось. Тэставы пацук, класна. Ну вось. Але насамрэч ось вяртаючыся да гэтай лічбы 7 000, сколько там 6700? 6700, ну так. Гэта, вось калі адкінем все тое, што шмат людзей, гэта трэба разумець, што гэта не ўвесь там дэмакратычны рух Беларусі, што гэта шмат людзей просто ці там з мэтаў бяспекі не прагаласавалі, ці просто не бачылі сэнсу ў гэтым. Але гэта нармальная лічба, калі узгадаць, што у другой палове нулявых быў вельмі такі лёгкі паказчык, як можна было амаль што ўсю апазіцыю падлічыць. Гэта быў сайт Хартія 97, які на той момант не быў яшчэ такім максімальна зашкварным і які быў на той момант самым папулярным інфармацыйным ресурсам незалежным. То бок на той момант там Тутбай, гэта быў просто там сайт з аб'явамі, дзе была там навінная стужка вось напрыканцы нулявых. І ўсе астатнія там сайты таксама былі такія там... У Хартыі 97 на той момант, гэта такая незакрытая інфа, было недзе 5000 праглядаў у суткі. То бок перыяд, калі там Байфлай уже быў ва ўсіх, ён быў максімальна танны, 5000 чалавек суткі заходзіла на сайт Хартыі 97, і гэта, в прынцыпе, па маіх адчуваннях, як чалавека, які быў там да грамадзянскага руху там датычны ў тыя часы, ведаў там колькі прымерна там ёсць актыва там у Брэсце, колькі актываў там у розных іншых гарадах, там у Мінску, я разумею, што гэта даволі рэалістычная лічба. То бок гэта менавіта 5000 апазіцыянераў, гэта маецца на ўвазе людзі, які там не будуць там машыны, можа, сжигаць ментовскія, але прынамсі, калі там будзе нейкая там электаральная кампанія, пойдуць подпісы збіраць, там ці што-небудзь такое, ці могуць там пайсці там на кого-небудзь у суд падаць. То бок, калі параўноўваць 5000 чалавек там 15 гадоў таму і типа 7000 чалавек, якія там не пабаяліся і прагаласавалі, гэта на 2000 больш. Гэта на 2000 больш, але мы ж трэба разумець, што колькасць такіх людзей актыўных, якія там штосьці робяць, гатовы прагаласаваць, збіраць подпісы, но она там можна смела ў разы 4 памнажаць. Можа нават і больш. Таму што, ёсць, вядома, людзі, якія там, не ведаю, там адсядзелі, з'ехалі. Канешне, яны усе, прабачу знову, што не даў дагаварыць, але мне здаецца, што гэта так, будзе не ў 4 разы больш, а ў 10 разоў больш. Можа, калі будзе мэта якая-небудзь, калі будзе мэта, якая будзе, казаць, вы, людзі, гэта зробіце, і вам будзе лепш, либо каму-небудзь побач будзе лепш. Каму будзе лепш ад новага складу Коордынацыйнай рады? Павлу Латушку. Слухай, гэта все такое, ведаеш. Мы пабачым, глобальна, калі там ніякіх захадаў не будзе там цягам 2 год, тады можна будзе казаць. Я все ж таки там, камон, я за
амаль 3 гады іміграцыі сваёй у Польшы все ж таки бачу, што там пэўнае дзеянне да таго, каб там маё жыццё паляпшалася, оно там існуе. І там і гэта прымаецца рашэнне не толькі таму, што там гэта там Дуда рашыў, ці там хтосьці вырашыў. Гэта вырашаецца ў тым ліку таму, што там пэўныя палітыкі праводзяць пэўную працу. Дзякуй пэўным палітыкам. Ну, і вядома, там, калі ты там ставіцца да Координацыйнай рады як там органа, вось мы там сёння прагаласавалі за Координацыйную раду, абралі новы спіс, все, завтра Координацыйная рада зрыне Лукашенко. Ну не, гэтага не будзе. Калі вы, шыра маё меркаванне, калі вы там хацеце каб за мяжой хто-небудзь там зрынуў Лукашенко, трэба сабраць каманду, як там не ведаю, як у розных галівудскіх фільмах, там кшталту Mission Impossible, там сабраць нейкіх там прафесіянальных кілераў, спецназаўцаў, іншых там шпіёнаў, зрабіць дыверсійную групу, і тады каб яна паехала ў Беларусь, тады ёсць верагоднасць зрынуць Лукашенко вось такім чынам. Калі хто-небудзь збірае такую групу, я гатовы далучыцца, я правда нічога не ўмею. У інстаграме пасты рабіць. Ну так, магу весці вашыя соцсеткі. Могу там рил запилить. Ось. Ну, карацей, калі мы ставімся ўжо зашыляем гэту тэму з Координацыйнай рады, я еще там хацеў сказаць, чаму улады, беларускі рэжым, там другі быў тэйк, чаму яны херова паставіліся. Я не разумею, чаму ім вось фактычна на місячцы паднеслі гэту ідэю. Яшчэ нават у дзень галасавання Шрайман пра гэта казаў у гэтых гадзінічках уцікае пра тое, што это ж можна было взять актыў БРСМ, сабраць, каб яны прагаласавалі за нейкіх там аутсайдераў, каб там, умоўна там за спіс... Я якраз такі гэты з БРСМ за аутсайдера галасаваў. Просто там... І ўсё, просто зрабіць гэта, каб там у каманды Латушкі было менш гэтых, прадстаўнікоў у гэтай Координацыйнай радзе. Там ж казалі, што будуць гэта адсочваць, калі будзе нейкі... як ты сабе уяўляеш галасаванне такое з Беларусі? Хутчэй за ўсё, гэта прыходзіць нехта ў нейкі кабінет і кажа, вы ўвесь поток, берыце свае тэлефончыкі, свае смартфончыкі, берыце там пашпарты і вось фоткаеце і галасуеце. Калі вы бачыце, там 50 чалавек больш-менш адначасова прагаласавала за каго-небудзь, і што? То... Як ты гэта дакажаш, што гэта, типа... А што гэта? Гэта секта людзей, секта змагароў з Вілейкі прыйшла ў Дом культуры і там прагаласавала адначасова? Не, хутчэй за ўсё, гэта падазронае, так бы мовіць. Окей, ты там, нават калі ты 50% такіх адсееш, там 50% застанецца, якіх ты там, гэта ж таксама беларус. Сумнеўная некая... Там, ведаеш, там же не было нейкай партыі, якая казала, Лукашенко клёвы, давайте галасуйце за мяне. І калі б яны галасавалі за іх, то норм. А так яны паўдзельнічалі, калі яны маглі так удзельнічаць, то яны просто... Што зменіцца, калі ў Латушкі было б там не... Сколько его там? 28? 28, не 28, а 20 там, напрыклад. 20. Калі бы гэта актыўна ўсё падключыць, там не... І взять все там самые там фрикаватые, самые непатрымліваемыя спісы і вывести іх у топ, каб там у Латушкі засталося там 5 чалавек. Гэта сапраўды ўжо такое ўплывае на тое... І што б яны зрабілі? У Zoom не прыйшлі бы? Я не ведаю, да чаго б гэта прывяло. Латушка працягнуў хадзіць у эфіры Радыё Свабода, Даждзя, Еўрарадыё і меў бы больш уплыву, больш прагляду, чым уся Координацыйная рада. Гэта бы паўплывала на тое, чтобы дэмакратычны рух, які прадстаўлены ў Координацыйнай радзе, каб ён яшчэ больш сварыўся. То бок, КДБ там апошнія 30 год займаецца толькі тым, каб там раскалваць апазіцыю. То бок там мы ўжо там есть, здаецца, ўжо там 3 стады, як там разваліваўся БНФ, там калі не памыляюся, там яшчэ там пры Зяноне, там яшчэ там быў там, карацей, там глобальна адзін был раскол, але там былі яшчэ некалькі там скандальных гісторый, калі там просто сябры партыі ў знак пратэста там сыходзілі, там уже там, мне здаецца, гадоў 10 таму там был нейкі скандал такі моцны. Ось, то бок, яны весь час, менавіта па гэтай же прычыне, напрыклад, там у 10-м годзе вылучалася 10 кандыдатаў незалежных, а не адзіны, то бок... А мне хто з КДБ быў? Напишите в комментариях. Кого лічыце? Карацей, структура, якая весь час працуе на раз'яднанне апазіцыі,
просто не скарыстацца такой магчымасцю, ну просто бы паднасраць, ну типа што бы вы дадалі бы гэтаму, ну типа ну просто дадалі бы яўку, блин, але ў прапагандысцкіх мэтах, ну типа 7 тысяч яўкі альбо там 14 тысяч яўкі. Насамрэч розніцы глобальна няма. Было б клёва, калі сапраўды потым праз тыдзень выйшаў сюжэт, дзе сидзіць увесь СТВ такі галасуе за Шабуцкага, якого, ну напрыклад, і такі о, глядзіце, як мы ўплываем на жыццё у беларусаў замежжа. О, якія мы клёвыя. Але такого, мне здаецца, не будзе, таму што ім таксама было пофіг. Карці, я у любым выпадку я разашараваны у рэжыме. Гэта толькі была зараз. апошняя кропля. Цяпер не буду вяртацца дакладна. Так. Калі толькі Коордынацыйная рада дасць пашпарт новай Беларусі і скажу, што можна наехаць. Все, дзякуй вялікі. Праз 2 гады мы падводзім ітогі, вынікі працы Коордынацыйнай рады 3-го сазыву. Магчыма, з Беларусі. Магчыма. Так. Канешне, з Беларусі, з яе. Так, што далей? Далей, што? Далей то, што серыял «Сімпатайзер», як яго там спачувальнік які-небудзь можна перакласці. Гэта ведаеш што-небудзь пра яго? Не, я штосьці апошнім часам амаль нічога не глядзеў. Жэсць. Тады я глядзеў толькі дэбаты ў Коордынацыйнай рады. Карацей, серыял Дмітра Лукашука. Ну, я таксама. Я не глядзеў, я слухаю. Ну, там трэба. Карацей, гэта серыял пра на HBO выходзіў. Ён пра супрацоўніка в'етнамскай арміі, які, ну, гэта падчас в'етнамскай вайны, які быў на баку камуністаў, але быў двайным агентам, ён перайшоў на бок южнага В'етнама, ці севернага, паўночнага. Карацей, ён на нейкі іншы бок перайшоў, а потым ён быў вымушаны пераехаць у Амерыку і там працаваць таксама на камуністычны рэжым, які у В'етнаме спанаваў. Але жыць у Амерыцы і рабіць усё, каб усе думалі, што ён таксама хоча вярнуцца, і я запутаўся. Я нават не пачынаў задумвацца. Добра. Там што ахуеннага ў гэтым серыяле? Вырашыў патраціць эфірны час на гэта. Усяго 7 серый, гэта вельмі добра. Роберт Даўні-младшы, малодшы, выконвае вельмі шмат роляў у гэтым серыяле. Ён там як чокнуты прафесар, калі памятаеш. Нам Эдді Мёрфі выконваў ролі ўсіх у сям'і сваёй. Там таксама Роберт Даўні малодшы, ён гэта робіць. І апошнія 3 серыі, там, ну, ты разумееш, то бок, гэта в'етнамцы, якія апынуліся ў нейкай іншай краіне, якія вельмі хочуць вярнуцца ў В'етнам. І яны робяць такі маленькі ваяўнічы гурток, каб вярнуцца ў свой родны В'етнам. Такі, ведаеш, такі невялічкі план. І яны хочуць перамагчы. Разумееш, так? Разумееш, да чаго я? Гэта вельмі класна нам паказвае. І чым скончылася гэта? План перамога не змог. Там перамагчы ўсіх перастралялі. Ясна. Спойлеры, пацаны, карацей, прабачце. Ну, серыял такі можна не глядзець, насамрэч. Але калі вам хочацца паглядзець, што будзе з людзьмі, якія вельмі хочуць вярнуцца на родзіну і робяць нейкія ваяўнічыя гурткі, можете паглядзець. Вельмі цікавы досвед. Ёсць жа армія Андерса. Канешне, ёсць. Ну, ідзе на цяпер. Яна ў Польшы. Ну, і правільна робіць. Вярнулася дадому. Ну, так. Нам просто не хапае свайго медведзя Войтака, так што... Так, дарэч, наступным разам трэба будзе прыйсці уцішоцца з ім. У цябе ёсць цішотка з Войтакам? Ну, так. Я набыў у клёвы музей у Кракаве, музей другой сусветнай вайны. Для тых, хто не ведае, трэба растлумачыць, што... Хто такой Кракаў? Хто такі Андерсон? Хто такі Войтак? Войтак. Ну, карацей, армія Андерсона. Ганса Крістофера. Андерса. Польскае войска, якое было сфармулявана з военнапалонных, якія былі военнапалоннымі ў Савецкам Саюзе, якіх вызваліў сам Сталін, прыкідыш, было такое. Вау! Якія паехалі змагацца з нацысцкім рэжымам. Праўда, змагаліся яны не ў Польшы, а пераважна в Італіі.
Я б таксама збаўся. Ну, там клёвая піца. Сімвол, тое, што іх быў такі свой, як гэта называецца? Маскот? Маскот, так. Гэта толькі жывы, гэта быў мядзведь, якога назвалі Войтак, і па нейкіх легендах ён нібыта снаряды насіў, артылерыйскі. Так што вось. Я глядзеў чырвонай макі, там, дарэчы, быў гэты мядзведзік. Снарады нёс. Ты паглядзеў яго? Ну, я глядзеў на палову якую там. Можа, потым я на другую палову прыйду. Я яшчэ паказваюць у кінотеатрах. Окей. А ведаеш, што яшчэ ў кінотеатрах паказваюць? Я давно не хожу в кино. «Хітман». Ведаеш Ричарда Лінклейтера? Шо? Добрае пытанне. Гэта рэжысёр, які зняў вельмі шмат клёвых фільмаў. Напрыклад, «Бойхуд». Той фільм з Джона Хіла, які здымалі 12... Не з Джона Хіла, які там спрацоўнічым прадюсерам быў. Які здымалі 12 год пра тое, як хлопчык рос. Не глядзеў. Карацей, новы фільм «Хітман» Ричарда Лінклейтера. Ён базаваны, ён, па-перше, базаваны, а другое, ён базуецца на журналісцкім рэпартажы пра Хітмана, пра чалавека, які збівае людзей. Ну, то бок, ён кажа, што ён збівае людзей. А калі, ну, не ведаю, нейкая... Дзякуй за гэты спіс фільмаў і серыялаў, які я ніколі не буду глядзець. Ты паслухай мяне далей, і ты зразумееш, што будзеш яго глядзець. Карацей, у 2001 годзе апублікавалі ў нейкім тэхасскім журнале, тэхасскім журнале артыкул пра чалавека, які працуе хітманам, забойцай. А калі каго-небудзь хочуць забіць, то шукаюць, ну, там, ты захацеў забіць свайго боса, напрыклад. Ты такі, трэба задалбаў ён, капец, трэба яго прыстрэліць. Ты кажаш свайму сябру, сябра кажа, ёб, твою маць. Звоніць у паліцыю, кажа, мой сябр паехаў з глузду, што рабіць? І паліцыя кажа, ўсё норм, у нас ёсць кантактик, дайце яму яго. Даюць кантактик, прыязджае нейкі чалавек такі, і я гатовы вырашыць усе вашыя пытанні. Вы дакладна хацеце забіць яго? Так, ён мяне вельмі задалбаў. Добра, ну, дакладна, забіць. Добра, ну давайте грошы, давайте. І ў той момант, калі яму даюць грошы, за ім прыязджаюць паліцыя, яго арыстоўваюць. І такім чынам ён працуе на паліцыю чалавекам, які, ну, не падстаўляе, але ён робіць... Чалавек ужо ўсё больш-менш вырашыў, ён прынёс грошы, ён ведае, каго ён хоча забіць. Ён просто... Чаму просто паліцэйскі не можа гэту працу рабіць? Ну, ён працуе ў паліцыі. Окей. Ну, хто бок ён, як бы, гэта сказаць, фрилансер, які працуе на паліцыі. І ён рабіў, ён не проста прыходзіў там нейкі чувак у цішотцы такі казаў, ну, давай, там, каго забіваць. Ён да кожнага замоўцы, ён рабіў нейкі свой вобраз. Ён да іх неяк так падыходзіў, каб яны дакладна, ну, сказалі, што яны хочуць зрабіць. І, то бок, ён там парыкі, усякія зубы стаўныя, розныя вобразы, карацей, вельмі добра так ставіўся да сваёй прафесіі. А сам працаваў настаўнікам. І все было добра, пакуль ён не вырашыў дапамоч адной жанчыне, якая хацела забіць свайго мужа. Вось. Ты вырашыў у нашым падкасці проста як фільмы пераказваць. Так, я вырашыў у нашым падкасці проста пераказваць фільмы. Я памятаю, размаўляў з аднім з вязняў. Гэта ж, здаецца, Джипсенкоў быў. Ён таксама казаў, што яны займаліся ў камеры тым, што пераказвалі «Властелін колец», «Уладар перстёнкаў» ці «Зорныя войны». Так што, Міхась, яшчэ 15 сутак сядзім тут, пераказваемся фільмы. Не, дарэчы, Лінклейтер класны, паглядзіце, калі ласка, «Хітман» называецца, ён хутка будзе на Netflix ці ўжо на гэтых самых. На HD-резке. Можа, і на гэтых сайтах, хто ведае. І яшчэ адно, апошняе. Ну, зварот да нашага апошняга гледача. Зварот да нашага апошняга чытача. Дзякуй, гледача. Hollywood Animal. Ты чуў што-небудзь пра гэтую гульню? Ну, вядома. Ведаеш, што пазаўчора з'явілася дэмаверсія? Я нават напісаў пра гэта навіну, бо нават ведаю, што там ёсць беларуская мова ў ёй. Прыкідаеш? Я не паглядзеў, я толькі на іншыя, не на іншую мову пераключыўся. Ясна, на якую, на украінскую? Не ведаю, на якую-небудзь.
Сам ты гуляў? Я не гуляю на... Ну, яна ж з'явілася Steam. У меня, па-першае, няма Steam, па-другое, я не гуляю відэагульні на кампутары, толькі на кансолі. На кансолі там няма, трэба чакаць. Ну, чакай. Я ўчора гуляў 2 гадзіны, вельмі добра, вельмі класна. Там зняў вельмі шмат дрэнных фільмаў, пераказваць іх не буду. Самі паглядзіце. Ну, прикол у тым, што гэта здымае студыя, якая была заснаваная ў Мінску. Яка называецца Віпі. Вельмі круто. Чакаем недзе ў 2024 годзе. Яны нешта павінны выпусціць. Ну, напрыканцы года яны выпусцяць поўную. Недзе так. Так што вось. Блок вельмі цікавы скончыўся. Цяпер слово Міхасю. У меня больше нема тэм. Што? Ты што? Пачакай, мы 3 тыдні мы не размаўлялі ў чарговым падкасці. І ты прыйшоў сюды. Толькі з коордынацыйнай рады. Прынёс тут. За сабой. Не выцер, мужчына. Ну, я не ведаю, што тебе яшчэ распавесці, Можаш распавесці, куды ты пойдзеш сёння, на петлю прыхільнасці ці РСП? А гэта? Мой сакрэт. Я не разумею приколаў часам беларусаў, якія арганізоўваюць мерапрыемствы. Давайте поставим на один вечар усе клёвыя мерапрыемствы. Ну, калі хто не ведаў, то у чэрвені ёсць іншыя дні, не толькі першыя. Просто сёння ў Варшаве адначасова 2 канцэрты. Адзін гэта РСП, іншы гэта петля прыхільнасці. Было так цяжка выбраць, што я вырашыў, што не пойду нікуды. Не, слухай, можна інакш зрабіць. Можна першую палову на петле прыхільнасці, потым на РСП. Ну, нормально. Дзе там клубы? Яны далёк? Адзін ад аднаго? Я думаю, так. А па-другое, ты мне за гэта заплаціш. Ясна. Дарэчы, РСП танней. Вельмі дзіўна, чаму? Так што... Ну, іх менш у складзе. Окей. Не, ну ладно, слухай, петлю прыхільнасці тут можна зразумець значна больш, таму што ў іх туры, як бы, ну, яны пад тур рыхтавалі свой выступ у Варшаве. РСП не туры, іх проста канцэрты па логіцы рэчаў. Ну, я разумею, што гэтыя канцэрты ўсе плануюцца загадзя за некалькі месяцаў, но калі такая сітуацыя... Было б клёва, калі быў нейкі міністр культуры, які б сядзеў, планаваў усё. І ты грошы б яшчэ даваў на гэтыя канцэрцікі. Ну, слухай, мне здаецца, все ж таки з боку РСП трошки невелічкі косяк у планаванні, таму што, па-першае... Ну, слухай, я сумнюся, што... Не, я разумею цябе вельмі выдатна, мне здаецца, што просто яны даўным-даўно запланавалі і просто не анансавалі. Ну, навошта анансаваць канцэрт там за 3 месяцы? А потым, калі ты даведаўся... Чувак за РСП хутчэй за ўсё глядзеў сторыс такі, блядь, той же самы дзень, што і мы. Ну, ўжо нельга змяніць, гэта ж не так працуе, што ты такі пачнеш. Я ў твітары пажартаваў на гэту тэму, і мне адзін чалавек напісаў даволі такую слушную заўвагу, типа, я там напісаў, типа, на каго пойдзеце, на РСП ці петля прыхільнасці, і чал пішу, ну, вядома, на петлю пойду, тому што на РСП можна будзе схадзіць на халяву на гучна-фэсце, які будзе праз месяц. Ну, то бок вы не хаце падтрымліваць беларускіх музыкаў, а хочаце хадзіць на халяву? Вы заслугоўваеце. Не, гучна-фэст, ён бясплатны ці не, але, ну, гэта таксама трошки... Можа, гэта самы коордынатор, арганізатор гучна-фэст напісаў. Ну, слухай, гэта вельмі такое дзіўнае рашэнне ставіць за месяц да свайго выступу ў Варшаве сольнага, свой удзел у фэсце. Трэба было абіраць, тут вядома, што будзе такая канкурэнцыя, ну, тым больш цяпер уже спрацавала гэта на мінус, улічваючы той факт, што яшчэ і петля прыхільнасці ў гэты дзень. А чаму тебе здаецца, што на мінус? Мне здаецца, там і там будзе салдат, не салдат, але там шмат будзе людзей. РСП выступае в Адэсе, клубе, ён такі даволі вялікі, і я не думаю, што яны пры такіх зыходных яны збяруць. Петля прыхільнасці вось была там 3 месяцы, там 4. Мне здаецца, уже у гэтым годзе, я здаецца, уже быў на петлі прыхільнасці. А плюс да ўсяго, такі шэй-фэст таксама ставіць в адзін дзень. Гучна-фэст 29-го, у той же дзень яшчэ і варушняк. І ты типа такі, блядь, што? Ну, лепш, я сапраўды лепш дома тады пісалі. Ну, што так? Гэта учора вельмі цяжка выбраць. Мяне паклікалі выступіць разам з дракам, з гутаркамі
Я ўжо не памятаю, куды мне паклікалі выступіць, ці на гучна-фэсце. Не, хутчэй за ўсё, гэта была прадстаўніца варушніку. Типа, выступіць. Я такі... Ну, я адмовіўся, таму што плюс-мінус па той же прычыне, па якой не адмовіўся РСП, ну, заходныя тыя ж самыя, таму што у нас гутаркі будуць 28 за дзень да варушніка, і таксама гэта, ну, фактычна, калі у нас будуць гутаркі 28-га, і мы яшчэ падпішемся на наступны дзень на варушняк, гэтым самым мы зробім канкурэнцыю самім сабе, таму што будуць людзі, якія з РСП такі, нафіг ісці на іх 28-га, калі яны будуць все роўна на варушніку. Ты можаш зрабіць сакрэтна... Пачакай, хвіліначку, так ты можаш гэта зрабіць, анансаваць свой выступ на адным з гэтых штуковін, ну, пасля запісу гутарак. Ну, то бок ты такі, типа, гэты не анансуеш, будзе сакрэтныя госці, і пасля запісу такія, сябры, дарэчы, заўтра можна на халяву прыйсці. Ну, па-першае, я гэта агучу ўжо зараз. Гэта не вельмі разумна з твайго боку. Я ўжо адмовіўся. Так што, прабачце, не будзе вас на варушніку, так што спажывайце свае наркотыкі без нас. Дрэнна. Ну, я... Так ты не пойдзеш ні на петлю прыхільнасці, ні на... То веда. Гэта маленькі сакрэт. Да, ну... нам, здаецца, і норм. Нам, здаецца, пыласмок не перашкаджае, таму што мы ўжо хіба скончваем наш цудоўны чарговы падкаст. Так. Подписывайтесь на нас, калі вам здаецца, што вы ў бяспецы. Не рабіце гэтага з Беларусі. Подписывайтесь нас на Патреоне, слухайце на Spotify. І пакуль.